Напрыканцы выпуску колькі слоў аб спорце. У Віцебску і Новополоцку стартавала першынство паўночнага рэгіёна па футболе у праграме Алімпійскіх дзён моладзі Рэспублікі Беларусь. У турніры прымаюць удзел 8 каманд. Геаграфія удзельнікаў шырокая: Полацк, Новополоцк, Верхнядзвінск, Орша, Гарадок і абласны цэнтр. Барацьбу на зялёным газоне вядуць 14 і 15-гадовыя юнакі. Яны высвятляюць мацнейшых у дзвюх падгрупах. У рашаючую частку абласных стартаў выйдуць па дзве мацнейшие дружины. По итогам однокругового турнира команды, занявшие первое и второе место, сформируют четверку, которая на следующей неделе разыграют и выявят сильнейшего, который будет представлен на первенстве Республики Беларусь Олимпийских дней молодежи. Цели ставим только выиграть, выйти в финальный этап, и там тоже всех выиграть, дальше выйти уже на республиканский, дальше и там тоже показать хороший уровень. Готовились мы очень усердно на протяжении 2 недель, наигрывали штрафные стандарты, на угловых разыгровки всякие. Но где-то в этом матче не получилось, и поэтому ничья сегодня. Традыцыйнымі фаварытамі абласных стартаў з'яўляюцца каманды спартыўных дзіцяча-юнацкіх школ, футбольных клубаў «Віцебск» і «Нафтан». Фінальныя паядынкі першынства Віцебскай вобласці па футболе ў праграме Алімпійскіх дзён моладзі Рэспублікі Беларусь пройдуць 22-23 кастрычніка.